Лебедь-шипун. Вид, который достаточно легко отличается от других видов. Ну, это самый крупный представитель нашей орнитофауны на территории Беларуси. Усяго ў Брэсце зарэгістравана каля 180 відаў птушак, у Беларусі 332, а таксама існуе два віды, якія на дадзены момант яшчэ не зацверджаныя. Вывучэнню птушак горада Брэста прысвяцілі першыя заняткі ў школе бёрдвотчараў, так называюць арнітолагаў-аматараў. Падчас заняткаў вучням раскажуць не толькі, як адрозніваць птушак, але і як апранацца для бёрдвотчынга, як складаць маршрут, як апісваць птушку, а таксама шмат іншай карыснай інфармацыі. У праграме 8 тэарэтычных заняткаў і дзве палявыя экскурсіі, дзённая і начная. Як адзначаюць спецыялісты, каб стаць сапраўдным бёрдвотчарам, простага назірання за птушкамі недастаткова. Нужно понимать, что бёрдвотчинг – это хобби. Это хобби, которым занимаются обычные люди, которые имеют самые разнообразные профессии. Есть люди просто, которые гуляют, да, в парке. Они наблюдают там, например, за синицей. Вот. Можно ли их считать бердвотчерами? На мое мнение, нет. Потому что все-таки бердвотчеры – это люди, которые могут и умеют отличить виды птиц. Якраз для гэтага і існуе школа бёрдвотчараў. Зараз яе наведваюць 55 чалавек. Стаць сапраўдным бёрдвотчарам можа кожны, нягледзячы на ўзрост і від дзейнасці, было б жаданне. Я люблю наблюдать за птицами. Иногда среди деревьев в городе ищу их гнезда. Вот, и мне захотелось более полную информацию. Некоторые виды я не знаю, поэтому здесь, я надеюсь, мне все расскажут. Меня всегда интересовала природа Беларуси, особенно я до этого изучала травы Беларуси, вот теперь я решила расширить кругозор и еще изучить птиц Беларуси. Меня всегда интересовали птицы с самого детства, и еще этот интерес подогрел наш школьный учитель биологии. Он тоже очень специалист большой по птицам. Бёрдвотчынг не новае вынаходніцтва. Людзі стагоддзямі назіралі за птушкамі і захапляліся імі. Дарэчы, брастаўчанам школа бёрдвотчынга не ў навіну. Першая працавала 2 гады таму. Плануецца, што на наступны год у Брэсце будзе арганізавана яшчэ адна падобная школа. Анастасія Кудзіш, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».